83% станоўчых водгукаў на Metacritic, 86 у Steam, вядомы распрацоўшчык, культавая франшыза. Ты не гуляў у гэтую гульню, я ўпэўнены на 100%. Ну, на 99. Моцная заява, скажаш ты. Пераканай мяне ў каментарах, адкажу я. Вітаю, сябры, з вамі Дзета Ей, і я тут каб крыху пашырыць ваш кругагляд. І сёння ў нашым полі зроку папярэднік Star Wars Zero Company, гульня, якая дапоўніла і развіла геймплей XCOM і XCOM 2. Вашай увазе. Агляд на Marvel's Midnight Suns. Цісні лайк і кнопку падпісацца. Гатова? Тады пагналі. Перад тым, як гаварыць пра геймплей, трэба ўдзеліць крыху часу, каб зразумець, хто мы і што адбываецца навокал. Сусвет Marvel's Midnight Suns – гэта, як не складана здагадацца, сусвет коміксаў Marvel. Менавіта коміксаў, а не яго кінааналага. Вельмі сумнеюся, што сярод вас знойдзецца хтосьці, хто не ведае, што гэта за сусвет. Але, калі ты з зумераў ці альф, то, па-першае, вельмі рады цябе бачыць на канале. Па-другое, спецыяльна для цябе распавяду, што гісторыі ў гэтых коміксах разгортваюцца вакол незвычайных людзей і нелюдзей, якія валодаюць нейкімі звышдольнасцямі. Чалавек-павук, Халк, Дэдпул – вось нашыя героі. Бэтмен і Супермен – не. Гэта сусвет DC, пра яго пагаворым у іншых відэа. Сюжэты коміксаў Marvel могуць быць трагічнымі і нават філасафічнымі. Але гэта не наш выпадак. У нас тут злая-празлая арганізацыя Гідра ажывіла злую багіню Ліліт, каб разам з ёй заваяваць сусвет. А спыніць іх можа група герояў пад кіраўніцтвам дзіця Ліліт, якога завуць паляўнічы. Ну, усё лепш, чым вось гэта. Эльфійскае напісанне штучнага інтэлекта, самалёт. Так, паляўнічы мне падабаецца больш. Ніякай дадатковай глыбіні ў сюжэта няма. Па маіх інсайдах у першай версіі сцэнара было толькі магічныя абрыкадабры, тэхналагічныя штукі-друкі, дагаворы з д'яблам, граф Дракула са сваімі вампірамі, апантаны Халк. Кожная бойка ці выпрабаванне тут, як серыя крутога серыяла. Дарэчы, пра бойкі. Усяго ў нас 17 гулябельных персанажаў, кожны са сваім наборам здольнасцей і асаблівым характарам. На місію можна адправіць да 3 герояў. Чаму не ўсіх? Таму што тады б героі адразу перамаглі, а ў коміксах так рабіць нельга. Кожны бой адбываецца на арэне з пэўнай колькасцю элементаў асяроддзя. Даследаваць лакацыю, як гэта было патрэбна рабіць у XCOM, не трэба. Бойка прадстаўляе сабой паслядоўнае выкарыстанне здольнасцяў спачатку каманды герояў, то бок нас, а потым каманды злодзеяў. Магчымасці герояў прадстаўлены карткамі. Эй, куды ты пайшоў? Ды пачакай, тут яны зроблены нармальна, даслухай, калі ласка. Так, пра што мы? Ага, так. Магчымасці герояў прадстаўлены карткамі 3 тыпаў. Атака, здольнасць ці гераічная. Карткі атак і здольнасці пры ўжыванні генеруюць гераізм. Спецыяльны рэсурс, які патрэбен для выкарыстання гераічных картак. Апошнія уяўляюць сабой нейкія моцныя, унікальныя здольнасці герояў. Усяго за крок каманда герояў можа выкарыстаць 3 карткі. Некаторыя з іх могуць даць выкарыстаць дадатковую картку, зрабіць здольнасці ў руцэ больш магутнымі, замяніць іх іншымі раптоўнымі ці вярнуць са скіду апошнія выкарыстаныя. У кожнага героя свая калода са сваёй асаблівасцю. Блейд вешае на ворагаў крывацёк, пасля чаго яго атакі па такім ворагам узмацняюцца. Дэдпул наносіць больш урону, калі ўчыняе серыю паслядоўных забойстваў. Здольнасці чалавека-павука больш падыходзяць дзеля ліквідавання вялікай колькасці слабых ворагаў. А доктар Стрэндж спачатку гуляе ролю падтрымкі, а пасля назапашвання пэўнай колькасці гераізму можна сваімі здольнасцямі анігіляваць амаль любога злодзея. Паміма здольнасцяў, не апошнюю ролю гуляе і сама арэна. Героі могуць выкарыстоўваць элементы асяроддзя, каб нанесці дадатковы урон ці нават дадатковую атаку. На камбінаванні картак розных герояў і на іх пазіцыянаванні адносна ворагаў на арэне і будуецца ўвесь геймплей. Часам па сюжэце нам абавязкова трэба будзе ўзяць кагосьці канкрэтнага, таму сабраць Dream Team і прайсці за іх усю гульню не атрымаецца. Але баявая частка – гэта далёка не ўвесь геймплей, якой Midnight Suns можа прапанаваць. Значная частка – гэта дыялогі і наладжванне ўзаемаадносін паміж персанажамі. Як гэта выглядае? Калі вы гулялі ў Mass Effect Dragon Age, вы гэта сабе лёгка уявіце. Але уяўляйце не вельмі моцна. Ці хаця б даглядзіце гэты ролик да канца.
Скончыўшы чарговую бойку, вы вяртаецеся на сваю хаб-лакацыю, абацтва, якое размяшчаецца ў кішэнным вымярэнні, дзе ёсць магчымасць адпачыць і прыгатавацца да новай місіі. Кіруючы паляўнічым, у абацтве гулец можа атрымаць доступ да такіх актыўнасцей як трэніроўкі, пракачка герояў, пракачка картак, стварэнне картак, пераапрананне герояў, адпраўка герояў на сайт-квесты, пошук сакрэтаў, пошук рэсурсаў, менеджмент рэсурсаў, пошук калекцыйных прадметаў, чытанне запісак, узаемадзеянні з сабакам і, канешне, дыялогі. Многа дыялогаў. Кожны другасны персанаж тут прапісан лепш, чым любы галоўны персанаж сучасных кінакоміксаў. Разам з паляўнічым гулец можа даведацца пра іх гісторыю, іх меркаванне наконт місіі, дапамагчы з праблемамі, якія іх хвалююць, вырашыць канфлікты паміж некаторымі з іх і гэтак далей. У нейкі момант тут нават можна стварыць чытальны клуб, у рамках якога давядзецца насамрэч чытаць урыўкі з рэальных кніг. Сярод іх, напрыклад, урыўкі з мастацтва вайны Сунь-Цзы. І гэта будзе не проста чытанне чарговых запісак. Адбудзецца сустрэча, дзе вы абмяркуеце прачытаны тэкст, падзеліцеся ўражаннямі, і ад таго, як пільна вы чыталі, будзе залежаць пагадзяцца з вашымі назіраннямі, ці скажуць, што чыталі вы сракай. Прапрацоўка такіх актыўнасцяў, а іх тут да халеры, проста каласальная. Дарэчы, узаемадзеянне з іншымі героямі тут не толькі дзеля атмасферы. У залежнасці ад таго, як уважліва і адказна вы будзеце падыходзіць да выбара рэплік, будзе павышацца ці паніжацца ваш узровень узаемаадносінаў, які адкрывае новыя варыянты ўзаемадзеянняў падчас боек і падвышае характарыстыкі персанажаў. Сапраўдны тымбілдынг. Агулам атрымліваецца даволі бадзёры і эфектны тактычны пакрокавы экшн з перапынкамі на добра прапісаныя гісторыі і мноства дадатковых актыўнасцяў. Але, мой сябра, я бачу твоё пытанне. Слухай, дзед, калі гэта настолькі кайфовая гульня, чаму яна тада правалілася, а? Дзякуй, што спытаў. Ты, мой любімы глядач, заўсёды трапляеш у самы яблычак. Прычын тут некалькі. Па-першае, карткі. Гэтая механіка настолькі ўсіх задзяўбла ў іншых гульнях сваёй непрапрацаванасцю, што яна са старта адпудзіла мноства патэнцыйных гульцоў. Вельмі проста зрабіць картачны геймплей, крыху цяжэй зрабіць яго нармалёва. Таму многія нават не пайшлі глядзець, ці атрымалася ў распрацоўшчыкаў. І дарма, бо на погляд тых, хто пагуляў, яны зрабілі яго даволі цікавым. Па-другое, маркетынг. 2022 быў багаты на новыя ўражанні годам. Таму, каб разрэкламаваць нейкую чарговую гульню пра супергероя ў жоўтым спандексе, патрэбны былі дадатковыя грошы, якія выдавец, як падаецца, траціць не захацеў. Я не памятаю амаль ніякай рэкламы на гэтую гульню перад і ў момант рэлізу. Можа, канешне, не туды глядзеў. Нягледзячы на добрыя адзнакі і водгукі, праект атрымаўся камерцыйна непаспяховым. Таму ўжо ў 2023 годзе ў кампаніі пачаліся масавыя звальненні. Па некаторых ацэнках за апошнія 3 гады штат мог сакраціцца на 50%. Частка распрацоўшчыкаў перайшла ў Bit-Reactor, якую заснаваў Грег Фрэнч, арт-дырэктар XCOM, XCOM 2 і цывілізацыі 3 і 4. Невялічкая пауза, каб дзяды паспелі пусціць настальгічную слязу. Зараз кампанія займаецца распрацоўкай Star Wars Zero Company, якая, судзячы па першых аглядах журналістаў, вельмі падобная на Midnight Suns па геймплею. Менавіта, разам са звальненнямі, Firaxis, якія і распрацоўвалі Midnight Suns, таксама страцілі і вялікую частку досведа. Водгукі на Civilization 7 таму пацверджанне. Я раю пагуляць у Midnight Suns па 2 прычынах. Па-першае, калі вам падабаюцца пакрокавыя гульні ці сусвет коміксаў Marvel. Калі вам падабаецца і тое, і другое, для вас гэта абсалютны must-have. Па-другое, я раю ў яе пагуляць, калі вы чакаеце Star Wars Zero Company, якая павінна выйсці недзе ў 2026. У сваім нядаўнім эксклюзівным аглядзе журналісты PC Gamers адзначалі ўсё тое, што я гаварыў раней пра Marvel's Midnight Suns. Апроч баявога геймплея, у гульні будуць прысутнічаць стварэнне асабістага персанажа, будзе выбар нават з некалькіх раз, даследаванне лакацый, прапрацаваныя напарнікі, з якімі можна пагутарыць, канфлікты і іншыя дадатковыя актыўнасці, якія не маюць прамую связь з бойкамі. Чаму яны пры гэтым працягваюць параўноўваць гульню з XCOM, у якой большасці ўсіх гэтых механік не было, я не ведаю. Чакаем іх апраўданні ў каментарах. У гульнявым кам'юніці сфармавалася меркаванне, што Midnight Suns – гэта сапраўдны хайден гем. Не паляніцеся, паспрабуйце гэтую гульню. І, магчыма,
Як і я, вы правядзеце ў гэтым свеце мноства дзясяткаў гадзін. А ў мяне на гэтым усё. Вялікі дзякуй за прагляд, буду ўдзячны за лайк, падпіску. Ну і далучайцеся да майго тэлеграм-канала, дзе я назіраю за некаторымі цікавымі рэлізамі гэтага года, у тым ліку Star Wars Zero Company. Давайце чакаць і абмяркоўваць разам. Яшчэ раз вялікі дзякуй і да новых сустрэч!